Каю! Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Загадка для Покайо. Вітаю, Покайо. Вітаю! Оу, а што гэта ў цябе? Камера! Якая цудоўная камера. Выдатна. І што яшчэ ты можаш сфотаграфаваць сваёй камерай? Напэўна, можна знайсці штосьці яшчэ для фота. О, ты ўсё ж нешта знайшоў. Хто з вас здагадаўся, што Покайо будзе фатаграфаваць? Яблык! Гэта яблык! Так, яблык – проста выдатны аб'ект для фота. Яблык! Камера? Сапраўды, Покайо. Камера кудысьці знікла. Цікава, хто мог яе забраць? Фото? Глядзі, Покайо, гэта фатаграфія ружовай нагі. Здаецца, той, хто забраў камеру, пакінуў падказку. Ён з намі гуляе. Калі адгадаем, хто зрабіў фота, даведаемся і хто забраў камеру. Цікава, чыя гэта можа быць нага, Покайо? Лула! Вось і яна! Вітаю, Лула! Добрая дзяўчынка! Падобна на ружовую нагу, Покайо. А вы што думаеце, ногі аднолькавыя? Не! Не, мне таксама так падалося. Што за таямніца? Покайо, паглядзі, там другая фатаграфія. О, ну, становіцца ўсё цікавей. Колы! Так, колы, правильно. Цікаво, чые? Пата! Файная здагадка, Покайо. Пата катаецца на скейтборде. Колы? Як думаеш, Покайо? Яны аднолькавыя, а вы, сябры, думаеце, колы аднолькавыя? Не, не аднолькавыя. О, божухна. Значыць, Лула не брала камеры, і Пата таксама не браў. Заплешник.
Сіні заплечник. Ага, і, здається, я недзе ўжо бачыў падобны сіні заплечнік. Пакаё, помніш, хто насіў сіні заплечнік? Не здавайся, Пакаё. Можа, калі яшчэ раз глянем на фатаграфіі, то зразумеем, што тут у нас. Ружовая нага, самакат і сіні заплечнік. І хто з нашых знаёмых мае ружовую нагу, катаецца на самакаце і носіць сіні заплечнік? Дапаможаце, Пакаё? Як думаеце, хто з сяброў Пакаё ўзяў камеру? Слоня! Слоня! Так, упэўнены, ты адгадаў, Пакаё. Думаю, слоня рабіла фоты, а значыць, камера ў яе. Хадзем пашукаем. Слоня! Віншуем, Пакаё. Ты даведаўся, хто ўзяў камеру. Малайчына! Пакаё, слоня проста гуляла. О, сумесная фотаграфія. Выдатная думка. Усміхайцеся. Гэта я і заву мастацтвам. Бывайце, да сустрэчы. Шчыра дзякуем клубу кемлівых дзяцей Жэўжык, Станіславу Янукову, Сергею Адзянцу, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Мацею Маланцы Яліне Ваяйковым, Алесе Мірону Яраміру Савановічам, Віту, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.